Дзень добрый, панове. Назова гэтай вёскі паходзіць ад старажытна-славянскага слова чахець. Гэта азначае такі невялічкі худасочны лясочак. І мусіць калісьці вось тут, у гэтым месцы, сярод пушчы, і быў такі невялічкі худасочны лясочак. Ну, як бы і не рос, і не сох, а так чах. І вырашана было яго ўзяць і выразаць. А калі выразалі, то аказалася сярод пушчы паляначка. І вось на гэтай паляначцы па загаду князя і было вырашана ва урочышчы Чахец пабудаваць леснічоўку. Вёска Чахец, Пружанскі раён, Брэсцкая вобласць, Рэспубліка Беларусь. Упершыню Чахец узгадваецца аж у 1563 годзе, як фальварак ляснічества Кобрынскага староства. І вось апісваецца на той час гэта як вялізны двор, абнесены бярвенчатым плотам, з брамаю такой вялізнаю, крытаю драніцаю, а пасярод двара стаяў жылы дом лесніка. А з аднаго боку дома была такая вінакуренка, ну, невялічкі самагонны апарат. Лазня, ну, адным словом, усё для прыёму паляўнічых. А ў Белавежскай пушчы тут, шляхта паляваць любіла. І вось сюды ў Белавежскую пушчу на паляванне прыязджалі і вялікія князі, і каралі. Ну, і вось такія леснічоўкі і будаваліся для іхняга прыёму. І вось калі князі прыязджалі сюды на аблаву ў Белавежскую пушчу, ну, там на дзіку, на зубру, на ласю, ну, а паляванні, дарэчы, ладзіліся не вельмі часта. Узімку усяго было толькі 3 паляванні. Недзе з сярэдзіны снежня і да 1 сакавіка было адчынена паляванне. Ну і вось, канешне ж, яны клікалі ў загон, ну, жыхароў, сялян. Ну і пасля палявання шляхта вельмі добра іх аддзячвала. Ну, канешне, грашыма ў першую чаргу, ну і нешта давалі з трафеяў, ну, пару там дзікоў на вячэру, на сняданак, каб ім хапіла. Ну і, канешне, людзі гэта месца пачалі аблюбоўваць і вакол леснічоўкі сяліцца. І так узнікла вёска Чахец. Ну, а назвалі Чахец таму, што ўрочышча гэта звалі Чахец. І калі з'явілася вёска, то і вёску так сама назвалі Чахец. Хаця вёска сама і старажытная, але вось гаспадары першы тут узгадваюцца толькі на самым пачатку 19 стагоддзя. Гэта былі такія шляхцічы межаеўскія. Але правілі тут яны нядоўга ў Чахцы, таму што ўжо ў 1816 годзе па запрадажных паперах Чахец пераходзіць ад Калікста Межаеўска да Івана Крупінскага. А вось у 1820-х годах вось гэтую вёсачку набывае пружанскі земскі павятовы суддзя Міхал Булгарын. На той час Міхалу было недзе гадоў 25. Ён уже быў жанаты, і было яго 2 дзетак. І вось, набыўшы сабе Чахец, на ўскрайку вёсачкі ён пачынае будаваць сабе сядзібны дом на вялізным каменным падмурку. І калі дом быў гатовы, то ён усю сваю сям'ю перавозіць з Пружан вось сюды, у вёсачку Чахец. А Міхал паходзіць са старажытнага беларускага роду Булгарыных. І ў яго захавалася вельмі шмат розных архіўных папер гэтага роду і старажытных кніг. І от уявіце сабе, колькі яго было кніг, што ён менавіта для кніг побач з домам будуе цэлую бібліятэку.
Ну, конечно, не такую, як у нас у Менску, а крышачку меншую, ну, але ўсё ж такі кнігі там захоўваліся надзейна. І калі грымнула шляхецкае паўстанне, то Міхал Булгарин, як шляхціч, як чалавек адукаваны, канешне ж, падтрымаў паўстанцаў. А паўстанне гэта пачалося ў Варшаве ў 1830 годзе, 29 лістапада. Таму гэтае паўстанне бывае яшчэ называюць альбо шляхецкае паўстанне ці лістападаўскае. Я вось толькі дакладна не ведаю, ці ўдзельнічаў Міхал Булгарин у баявых дзеяннях. Але вось дакладна вядома тое, што вось сюды, у Чахец, прывозілі раненых паўстанцаў, і ў сядзібе Булгаринах ім аказвалі дапамогу. Пасля паразы паўстання шмат хто з нашых шляхцічаў быў арыштаваны і засланы ў Сібір. Шмат каму са шляхты прыйшлося пакінуць сваю радзіму і падацца ў эміграцыю. А вось тыя шляхцічы, якія засталіся жыць у сваіх маёнтках, тыя шляхцічы патрапілі пад пільнае вока царскай ахранкі. І вось пад такое вока царскай ахранкі патрапіў і Міхал Булгарин. Вось чаму? Справа ў тым, што ён быў вельмі заядлы паляўнічы. І вось тут у сваім маёнтку ён збіраўся разам з сябрамі са шляхтаю і ехаў у пушчу на паляванне. А Міхал яшчэ вельмі любіў займацца паляваннем з пугачом. Ведаеш, што такое? Ну, для тых, хто не ведае. А пугач, гэта, панове, не агнястрэльная зброя. Пугач – гэта птушка такая. Па-расейску яе называюць філін. І вось нашы продкі яшчэ вельмі любілі хадзіць на паляванне з пугачом. Яны бралі маленькае птушанятка, выношвалі яго, абучалі і пасля хадзілі на паляванне. І вось пугач, у адрозненне ад сваіх калег, там, сокала і ястраба, меў вельмі шмат пераваг. Першае, гэта тое, што ён быў вельмі настырны у пагоні за дабычаю. Лісу і зайца ён браў вельмі проста і нават мог утрымліваць казулю да прыходу паляўнічага. Ён хапаў яе вось так от за пысу сваімі кепцюрамі і трымаў яе, пакуль не падыдзе гаспадар. Ну і самае галоўнае, што хадзіць на паляванне з пугачом можна было толькі ноччу. А як вядома, менавіта ноччу звяры вядуць актыўны образ жыцця. І вось уладам было дакладзена аб тым, што ў маёнтку чахецу пана Булгарина па начах збіраецца шляхта і што гэта мусіць нейкае тайнае таварыства збіраецца рабіць новае паўстанне. І вось Міхала арыштавалі і кінулі ў турму. Чым усё скончылася, панства, я, шчыра скажу, не ведаю. Вядома толькі тое, што наступнымі гаспадарамі тут сталі паны керназіцкія. І вось разам з бацькамі тут жыла і дзяўчынка Марыся. А Марыся славілася сваёй прыгажосцю на ўсё наваколле. І вось неяк у сярэдзіне 19 стагоддзя летнім ранкам да іхняга ганку пад'ехалі сваты. Да сватоў на ганак свайго палаца выйшаў пан Керназіцкі. Ну, яны перакінуліся там нейкімі такімі словамі, які належаць такім стане, маўляў, там, вось, у вас, гаспадар, ёсць тавар ледзянец, у нас ёсць купец маладзец. Ну, пажартавалі вось так, ну, аб усім дамовіліся, і пасля дажынак, вось,
тут у чахецкім маёнтку згулялі вяселле. Мужам Марылі Кірназіцкай стаў Альбін Дзяконскі. І вось Марыля у пасаг атрымала вось гэтую чахецкую сядзібу. І вось Дзяконскаму Альбіну тут настолькі спадабалася, што маладыя засталіся тут назаўсёды. Альбін Дзяконскі, каб не казалі на яго потым, што ён там прымак, у жончынай хаце жыве, ён вырашыў перарабіць усё на свой лад. Ён крышку перарабіў дом Булгарына старажытны гэты і збоку да яго прыбудаваў вось гэтае двухпавярховае крыло. І калі да іх у госці на наваселле прыехала там уся радня і знаёмыя, то яны былі ў захапленні ад гэтай прыгажосці. Дом якраз стаяў на самым ускрайку леса. І вось Альбін Дзяконскі гэты лясок вырашыў выкарыстаць за аснову парка. У гэтым лясочку ён правёў такую невялічкую меліярацыю. Пракапаў канаўкі, паставіў шлюзы, выкапаў некалькі сажалак, на сажалках парабіў такія выспачкі, да выспаў праклаў масточкі. У парку вось тут стаяла вельмі шмат альтанак, скульптурак і прывёз сюды вельмі шмат розных экзатычных дрэў, сярод якіх і вось такую ліственніцу. Сажанцы былі прывезены з Латвіі. І, дарэчы, вось гэтая ліственніца, пасадка гэтых ліственніц у Чахоцкім парку з'яўляецца адзінай на ўсю Беларусь. Ліственніцы тут дасягаюць аж 40 метраў вышыні. Пасля смерці Альбіна уся ягоная маёмасць разам з гэтым вось паркам перайшла па спадчыне да ягонага сына Мар'яна. Мар'ян узяў сабе жонку са знакамітага беларускага роду Корсакаў, Яню Корсак. І вось, кажуць, яны вельмі ж кахалі адзін аднаго і любілі гуляць вось па гэтым парку. Тут была алея з ясеня, з граба, з бука, але больш за ўсё ім падабалася алея з кітайскага бэзу. І вось гэта алея, яна вяла да старажытнай асіны, вялізнай, тоўстай такой. І вось Мар'ян быў вельмі чалавек творчы і, уявіце сабе, у кроне гэтай асіны зрабіў стол. Пад'ёмнік туды падымацца, і яны разам з Яняю даволі часта сядзелі там на вышыні за гэтым сталом і пілі гарбату. Аглядалі ўсё наваколле, таму што было відаць адтуль, як на далоні. І пачувалі там сябе, я думаю, як
птушки у саде райским. Гуляючи по парку, я побач з палацом знайшов вось гэты каменны фатэль. Хто яго зрабіў, калі, хто ім тут адпачываў, невядома. У мясцовых жыхароў пачаў пытацца, они таксама не ведаюць. Але вось што яны мне расказалі, што вось бывае вечарамі на захадзе сонца, яны бачаць, як тут у гэтым фатэлі адпачывае такі маленькі, сівы, старенькі дзядочак. І яны ўпэўненыя, што гэта як бы дух гэта старажытнага парка. Пасля смерці Мар'яна Дзяконскага вось тут, у гэтым доме Дзяконскіх, пачаў жыць ягоны сын Януш, а разам са сваёй маладой жонкаю Марыляй з роду Ордаў. Дарэчы, ім па спадчыне Дзяконскім засталася бібліятэка Булгарына Міхала. І вось яны пазней яе перанеслі таксама вось сюды, у гэты палац. І вось Дзяконскія яе ўвесь час папаўнялі гэту бібліятэку. А таксама у палацы знаходзілася вельмі шмат рознай старажытнай мэблі, срэбра, мастацкіх палотнаў. Ну і Януш быў такі чалавек, добразычлівы вельмі. І ён заўсёды стараўся дапамагчы людзям. І калі хто да яго прыходзіў з якой просьбаю, то ён дапамагаў, каму там грашыма хату пабудаваць, каго на працу да сябе ўзяць. І вось аднойчы з вёскі Шані да яго сюды ў маёнтак прыйшоў Арцём Засім. І уладкаваўся на працу ў сталярнай майстэрні. І разам з ім вось сюды пачаў прыбягаць і яго малы 13-гадовы сын Міколка Засім. Засім Мікалай Артемьевич нарадзіўся 6 лістапада 1908 года ў пружанскім павеце вёска Шані, беларускі паэт. З 1925 году удзельнічаў у нацыянальным вызваленчым руху ў заходняй Беларусі, член беларускай сацыяльна-работніцкай грамады, таварыства беларускай школы. За сваю дзейнасць неаднаразова арыштоўваўся польскімі ўладамі. Пасля далучэння ў 1939 годзе заходняй Беларусі да БССР старшыня Шэньаўскага сельсавета. У Вялікую айчынную вайну у партызанах. Друкавацца пачаў з 1928 году у часопісе «Маланка». Супрацоўнічаў з літаратурнай старонкай «Асва», «Наша воля» і іншымі выданнямі. І вось аднойчнік Януш Дзяконскі запрасіў гэтага малога хлопчыка Міколку, які там бегаў па двары, запрасіў яго, кажа: слухай, Міколка, хадзі дапаможаш мне кніжкі перабраць. Ну, Міколка згадзіўся, прыйшоў, і Януш заўважыў, што той больш звяртае ўвагі ў кнігах не на малюнак, а на тэксты. І нават папрасіў адну кнігу ўзяць пачытаць. Ну і, канешне ж, пан Дзяконскі дазволіў яму гэта зрабіць. І так Міколка Засім стаў частым госцем у бібліятэцы Дзяконскіх. Калі Міколка напісаў свае першыя вершы, невядома. Але вядома тое, што ён іх пачаў пісаць менавіта па-беларуску. На той час, у 30-е гады мінулага стагоддзя, заходняя Беларусь была акупаваная Польшчай. Ён скрозь чуў: мов па-польску, а дома размаўлялі па-беларуску бацька і маці. І Мікола, калі даведаўся, што стварылася такая вось таварыства беларускай школы, то не было яму і 14 гадоў, як ён уступіў у гэтае таварыства. І вось на вечарынах таварыства беларускай школы ён і пачаў чытаць свае першыя вершы. І вось Міколка пачынаў скрозь і ўсюды размаўляць выключна тут толькі па-беларуску. Канешне ж, палякам гэта не падабаецца. І аднойчы Міколку ловяць у Пружанах за тое, што ён расклейваў лістоўкі. Польскія жандары бяруць і кідаюць у турму гэтага малога 14-гадовага хлапца. Але Міколка і там як бы не губляе аптымізму. І нават з турмы шле на волю такія жартаўлівыя малявы, свае вершыкі. Накшталт такіх там: маю я пакой асобны, гардэробу шмат, жыву проста як магнат. Спаць паложаць і разбудзяць, есці паднясуць, і на шпацыр падаховай, як
туза павядуць. І вось выйшаўшы з турмы, Мікола Засім разам са сваімі сябрамі у вёсцы стварае беларускі тэатр. І вось у гэтым тэатры Мікола іграе не толькі як актор, а ён яшчэ і піша п'есы для свайго тэатра. Але вось польскім уладам вельмі не падабалася, што гэты тэатр, ён і бы жыве на беларускай мове. І па загадзе польскага ўрада тэатр зачыняюць. А ў 1939 годзе адбываецца уз'яднанне заходняй і ўсходняй Беларусі. І вось падчас гэтай неразбярыхі губляецца большасць твораў нашага беларускага паэта Міколы Засіма. Тады ж арыштоўваюць і уладара, вось гэта маёнтка Чахец. Мікола, канешне, заступаецца за пана, таму кажа, што ніякі ён не эксплуататар, што наадварот ён дапамагаў толькі людзям. Але Міколу ніхто не слухае, Дзяконска адпраўляюць у Сібір, там і гіне апошні уладар маёнтка Чахец. А жонка пана Януша, Марыя, разам з дачкою пакідае Беларусь назаўсёды. І вось тады ж у 1939 годзе у палацы з'яўляюцца новыя гаспадары. І тады ж знікае з палаца і старажытная мэбля, і мастацкія палотны, і срэбра, і самае страшнае, што знікла ў невядомым накірунку і старажытная бібліятэка Дзяконскіх. Куды ўсё падзелася, невядома. Януш Дзяконскі, як і ўсе паны дзяконскія, нешта тут перарабляў, дабудоўваў. І, дарэчы, менавіта пры ім тут была пабудаваная вось гэтая паравая вінакурня. Такі спіртусовы заводзік. І ён, дарэчы, працаваў яшчэ нават падчас савецкай улады. А на сённяшні дзень тут проста захоўваюць мінеральныя ўгнаенні. You're leaving me now. I wish this would hurt, but I suffer. I can't feel the pain. Памятаеце, панове, я казаў аб тым, што адзін з уладароў маёнтка Чахец, пан Булгарин, любіў паляванне з пугачом. А вы вось ведаеце, чаму пугач удзень баіцца сярод птушак з'яўляцца? Я вам зараз раскажу. Справа гэта, значыцца, была такая. Маленькая птушка-верабей нешта ўтварыў у гэтым птушыным царстве. Утварыў і ўцёк. Птушкі давай яго лавіць, каб на суд завесці, судзіць. А верабей ускочыў у нейкае дупло і сядзіць у маленькае невялічкае такое. Яны выдзіраць адтуль не могуць яго. А тут якраз вечарэць пачало. А птушкі ж не бачаць уночы. Спаць трэба ім лягаць. Хто будзе сцярэгчы? Няма каму. І ўспомнілі пра пугача, што пугач жа ноччу бачыць. А ён на той час быў такі ўвесь лысы, без пер'я, де такі вушкі тарчалі. Пугач кажа, як я буду? Я змерзну ночы. Тады птушкі кажуць, вось мы давай табе ўсе дадзім папярінцы, і будзе табе футра такое з пер'я. Пугач згадзіўся. Ён сеў, гэта значыцца, яму папярінцы ўсе скінулі, яму так цёпленька, утульненька стала. Ён сцярог, а потым пад раніцу заснуў. А верабей такі шусь, і няма, і ўцёк. Птушкі прылятаюць, вераб'я не мае. І напалены тады на пугача. Аддай наша пер'е, пачалі яго скубці таўкці. І пугач куды яму дзявацца? Ўцёк таксама ад іх. І з таго часу ён баіцца ўдзень сярод птушак з'яўляцца, каб пер'е не павыдзіралі. Дык вось, панства, трэба неяк так рабіць, каб потым не сорамна было ўдзень сярод людзей паяўляцца. Да пабачэння!